Привітання, сябри! Ведаеце, я вырашыў за хатнія задання ўзяцца. Пытаецеся, чаму менавіта зараз? О, ну просто я ўсе канікулы нічога не рабіў. Столькі справ было! І святы, і зімовыя гульні. А Яна мне сказала, што ў апошні дзень ні за што можна ўжо і не брацца. Ось я, пакуль засталося некалькі дзён, знайшоў свае падручнікі і шыткі. Але, шчыра кажучы, нічога не магу успомніць. Быццам і не я ўсё гэта пісаў. Усім прывітанне. О, салют, Дані! Ого, Топа, ты што, вырашыў за вучобу ўзяцца? Не я вырашыў. А Яна мне за увагу зрабіла, што не варта пакідаць хатні заданні на апошні дзень. Гэта Яначка правільна падказала, але і ўспамінаць пра вучобу на ноч гледзячы не зусім разумна. О, а што ж тады рабіць? У дзень не зусім няма калі урокамі займацца. Мені столькі ўсяго запланавана! А ты заплануй нейкую гадзінку пад справы, і ўсё атрымаецца. Ага! А тады я прапушчу што-небудзь вельмі цікавае. Час жа не гумовы, яго расцягнуць нельга. Вось, узяць, напрыклад, мой заўтрашні дзень. З раніцы мы з Бусліком збіраемся на каньках катацца. Добры занятак. О, а хочаш, хадзем з намі. З задавальненнем. Потым мы з Янай запланавалі ляпіць снегавікоў. Так сама цікавы занятак. І яго ніяк нельга прапусціць. У абед дзядуля абяцаў нам блінчыкаў напячы. Ды не проста, а правесці кулінарны майстар-клас. Здорава, будзеце вучыцца бліны пячы. А потым, зразумела, будзем частавацца, а яшчэ... Ой, Топачка, я ўсё зразумеў, у вас вельмі насычаны графік, і вучоба сюды ніяк не ўціснецца. Прывітання, хлопчыкі! Прывітання, Яначка! Салют! Ой, Топачка, а што гэта ты вырашыў зараз за урокі ўзяцца? Дык ты ж сама казала, што трэба да занятку рыхтавацца. Але цяпер для гэтага не падыходзячы час, калы ханка ж пачалася. Ха! А іншага часу ў мяне няма. Ты сама гэта добра ведаеш. Топа, здаецца мне, што я знайшоў выйсце. І якое цікава? Матэматыкай можна займацца не толькі за сталом. А дзе ж яшчэ? На вуліцы, дзе вы ўзімку любіце бавіць час. Можна, напрыклад, лічыць машыны аднолькавага колеру. О, ідэя! Сябры! Толькі рабіць гэта трэба на бяспечнай адлегласці ад дарогі. А яшчэ падчас снежнага бою можна падлічваць снежкі, якія зляпіў, і аднімаць тыя, што не трапілі ў праціўніка. Такім чынам можна высветліць, хто выйшаў пераможцам. Дані, геніяльна! Ага, сапраўды добрая ідэя! А тыя, хто умеюць рашаць больш складаныя прыклады, могуць на хуткасць складваць лічбы аўтамабільных нумароў. Ой, дакладна! Яначка, тады з вусным лічэннем у школе не будзе ніякіх праблем. Сапраўды, вы натрэніруецеся лічыць з такой хуткасцю, што станеце лепшымі ў класе, а можа і ў школе. Матэматыку так сапраўды магчыма падцягнуць. А чым яшчэ на вуліцы можна заняцца? Напрыклад, логікай. Вось вы з Бусліком збіраецеся на каток. Так. А там можна навучыцца шукаць да прадмета падыходзячую пару. А гэта як? А думаю так. Да канькоў, напрыклад, можна назваць шайбу ці клюшку. У пару да снегу падыйдуць санкі. Ага, а да лыж палкі. Ого, што я прыдумаў? Яшчэ на вуліцы можна праверыць свае веды па школьным прадмеце «Чалавек і свет». І як гэта ты думаеш зрабіць? Да вельмі проста. У зімовым лесе адшукваем сляды розных звяроў і птушак. Ой, які ты разумны, Топачка! Іх можна нават сфатаграфаваць на тэлефон, а потым праверыць свае здагадкі дома, па падручніку. А яшчэ можна паслухаць, як гучаць галасы розных птушак. Мне, напрыклад, падабаецца, як співае гіль. А
Агиль, між іншим, вельми прыгожая і цікавая птушка. Нам дзядуля расказваў, ён улетку селіцца далёка ад чалавечага жытла. А ўзімку? А ўзімку агіль пералетае бліжэй, бо яму становіцца складана шукаць сабе ежу. Таму ў зімовым лесе можна зрабіць некалькі карысных спраў адначасова. І паслухаць, як спяваюць гіль і іншыя птушкі. І прынесці ім пачастункі, прымацаваць на галінкі кармушкі і насыпаць туды зярнятак. Ой, Данік, як добра ты прыдумаў. Вырашана. Завтра ж пачынаем зімовыя урокі. І вы, сябры, далучайцеся да нашай зімовай школы. Потым у сваёй школе станеце выдатнікамі. А яшчэ разам з намі вы можаце патрэніраваць сваю памяць. А гэта ты, Топачка, як прапануеш рабіць? Можна запамінаць, напрыклад, які мультик мы ў калыханцы паказваем. Хто там галоўны персанаж і што з ім адбываецца. А потым прыгоды мультгерояў можна пераказваць сваім бацькам ці сябрам. Ого! Гэтак вы натрэніруецеся пераказы пісаць. Дык давайте зараз жа і патрэніруем памяць. Лічыш час уключаць мультик? Упэўнены. Але ж мы не проста так будзем яго глядзець. Ну так, мы будзем вучыцца з задавальненнем. Ой, мультик быў цудоўны. І пераказваць я яго буду з задавальненнем. Так, значыцца, усё пачалося з таго, Яночка, што... Яночка, спыніся. Пакінь пераказ на заўтра. Бо зараз час ісці мыць тварыкі, чысціць зубкі і адпраўляцца ў ложачкі. У нас на заўтра столькі спраў запланавана. І гуляць, і вучыцца. Ой, і сапраўды. Дабраныч, сябры. Жадаем усім цікавых снов. До побачення, дівчинки і хлопчики. Довгий день, теплий день, отпливає за облоки. Синій тінь, сонний тінь, отповзає в кут далекий. Збігли зайки, змоклі птушак на насі, і бусли гняздо сховали, свої довгі носи. Баю-бай, баю-бай, вачаняти закривай. Баю-бай, баю-бай, вачаняти покрисе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама мамы, тихо-тихенько ляжи, баю-баю.